Дарагія сябры, як вы ведаеце, напярэдадні канферэнцыі ў каардынацыйнай радзе адбыліся слуханні дакладаў прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета. 2 дні прадстаўнікі АПК распавядалі пра сваю працу, адказвалі на пытанні, часам не вельмі прыемныя, але па выніках галасавання каардынацыйная рада вырашыла ухваліць працу ўсіх прадстаўнікоў. Я вас віншую. Але гэта не нагода расслабляцца. Неўзабаве мы чакаем рэкамендацыі ад каардынацыйнай рады, як палепшыць працу кожнага прадстаўніка. І прашу прадстаўнікоў гэтыя рэкамендацыі улічыць. Таксама па выніках слухання я прыняла рашэнне зацвердзіць Паўла Баркоўскага на пасадзе прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета ў пытаннях нацыянальнага адраджэння. Пасля пераходу Аліны Коўшак на новую працу спадар Павел некалькі месяцаў быў выканаўцам абавязкаў і выдатна праявіў сябе на гэтай пасадзе. Ён прафесійна, сумленна, адказна забяспечвае такі важны накірунак працы. Таксама прызначаюцца 2 намеснікі прадстаўніка па нацыянальным адраджэнні. Ірына Кацяловіч, намесніцай па пытаннях культуры, і Андрэй Лаўрухін, намесніках у пытаннях адукацыі і навукі. Віншуем. Хай вас побачыць. На рэкамендацыю каардынацыйнай рады Аліса Рыжычэнка прызначаецца прадстаўніцай па эканоміцы і фінансах. Вы ўжо маглі бачыць спадарню Рыжычэнку учора ў дыскусіях і ведаеце яе выступы ў прэсе. Яна мае для гэтай пасады як досвед, так неабходныя веды, але і энергію. І я хацела б, каб у бліжэйшы час прадстаўніцтва па эканоміцы, паміж іншым, папрацавала над дэталізацыяй усеабдымнага плану эканамічнай дапамогі Беларусі пасля дэмакратычных перамен у 3 мільярды еўра. Як вы ведаеце, учора прэзідэнтка Еўракамісіі Урсула фон дэр Ляйен падкрэсліла, што гэтае абяцанне застаецца ў сіле. І гэта важны мэсэдж беларусам і ўнутры краін таксама, што пасля перамен Беларусь атрымае ўсю неабходную падтрымку. Аліса, удачы вам у працы. Цяпер па замежных прадстаўніцтвах. Святлана Шаціліна прызначаецца кіраўніцай місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве. Святлана Шаціліна будзе разбудоўваць беларуска-украінскія адносіны і дапамагаць беларусам ва ўкраіне. На гэтай пазіцыі яна заменіць Геннадзя Манько, які працягне працаваць у камандзе са Святланай, а таксама ў каардынацыйнай радзе. Святлана Шаціліна будзе каардынаваць працу з прадстаўніком па бяспецы Вадзімам Кабанчуком і яго камандай. У Італіі у горадзе Фларэнцыя пры падтрымцы мясцовых уладаў мы адкрываем цэнтр беларускай дэмакратычнай супольнасці. Ён будзе займацца дапамогай беларусам, падтрымкай уцекачоў, прамоцыяй беларускай культуры. Кіраваць цэнтрам будзе Юлія Юхно, якую вы ведаеце як прадстаўніцу народных амбасадаў у Італіі. У Гішпаніі мы адкрываем місію, ужо 5-ю, пасля Талліна, Прагі, Брусэля і Кіева. Кіраўніцай місіі будзе Тацяна Марыніч.
Цяпер мы чакаем афіцыйнага пацверджання ад іспанскіх уладаў. І ўрэшце у Брусэлі мы плануем запусціць беларускі грамадскі хаб на базе місіі ў Брусэлі, якой кіруе Владзімір Астапін. Дарагія сябры, наша праца працягваецца. Праца складаная, няўдзячная, але вельмі важная. Мы памятаем тое, што мы робім для Беларусі і беларусаў. Учора мы бачылі прэзентацыю сацыялогіі ад Геннадзя Коршунова і Цэнтру новых ідэй. І ў гэтых лічбах я не пабачыла апатыі, я не пабачыла фрустрацыі, а наадварот, гатоўнасць працягваць барацьбу. Беларусы па-ранейшаму вераць у перамены і многія звязваюць гэтую надзею менавіта з дэмакратычнымі сіламі. І наша задача цяпер утрымаць Беларусь у міжнароднай павесцы. А ў міжнароднай павесцы тэма зараз адна – бяспека. І дзеля гэтай мэты мы падрыхтавалі і прэзентавалі на канферэнцыі чырвоную паперу – Red Paper. У гэтай справаздачы мы паказваем, як Беларусь інтэгруецца ў еўрапейскую сістэму бяспекі. Мы тлумачым, што Беларусь – гэта не толькі пагроза, але і патэнцыйны партнёр. Таксама сёння мы прэзентавалі вялікую справаздачу па культурнай дыпламатыі, справаздачу па ўдзелу рэжыму ў вайне, распрацаваную Белполам, а таксама брашуру па структуры дэмакратычных сілаў, якая дапаможа беларусам і замежнікам лепш арыентавацца ў цэлай экасістэме беларускай дэмакратычнай супольнасці. Таксама канферэнцыя прынята некалькі рэзалюцыяў. Яны былі падрыхтаваныя аргкамітэтам і падтрыманыя каардынацыйнай радай. Гэта рэзалюцыі аб дасягненні справядлівасці, аб вызваленні палітвязняў, рэзалюцыя па пытаннях бяспекі, аб моладзі, аб еўрапейскім выбары, рэзалюцыю ў падтрымку нацыянальнай ідэнтычнасці, аб супрадзеянні гібрыднай агрэсіі з боку Расіі, аб недапушчальнасці парушэння свабоды сумлення і асноўная палітычная рэзалюцыя з пазіцыямі дэмакратычных сілаў. Таксама напярэдадні канферэнцыі кабінетам прынятая пастанова аб падтрымцы беларускіх ветэранаў, а таксама ухваленая канцэпцыя кампенсацыі шкоды рэпрэсаваным. АПК падрыхтаваў канцэпцыю правядзення круглага стала для выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі. Такім чынам мы звяртаемся да чыноўнікаў, грамадскіх груп, якія падзяляюць каштоўнасці суверэнітэту і дэмакратыі і заклікаем іх да дыялогу. Рэжым не вечны, і нам цяпер трэба ўжо думаць, як мы будзем рухацца да нацыянальнага прымірэння. Мы працягваем узмацняць нашыя інстытуты, нашу суб'ектнасць і нашыя структуры. Працягваем працаваць над праектам пашпарту. Першыя пашпарты ўжо выдаюцца пакуль у пілотным рэжыме. Як я і казала, гэта доўгатэрміновы праект, мэта якога ўзмацніць нашу супольнасць, але ў перспектыве і дапамагчы ў вырашэнні практычных праблемаў. Чым больш будзе выдадзена пашпартоў, тым больш шансаў на яго прызнанне. Але цяпер, конечно, найперш трэба вырашыць тэрміновае пытанне легалізацыі, выдачы пашпартоў замежнікаў, тым ліку праз імплементацыю люксембургскіх рашэнняў, ухваленых парламенцкай асамблеяй Рады Еўропы. Мы працягнем кампанію прамоцыі еўрапейскай будучыні для Беларусі, каб паказаць альтэрнатыву. Мэта кампаніі з аднаго боку папулярызаваць еўрапейскі выбар сярод беларусаў, а з другога тлумачыць еўрапейскім партнёрам, чаму Беларусь заслугоўвае таго, каб аднойчы стаць часткай еўрапейскай сям'і. І калі камусьці здаецца, што гэта відавочна, паверце, гэта не так, гэта трэба тлумачыць. І нарэшце, самае галоўнае на сёння – гэта падзякі. Я дзякую ўсім валанцёрам і арганізатарам, якія зрабілі неймавернае.
практычна без рэсурсаў падрыхтавалі і арганізавалі на такім узроўні вялікую канферэнцыю. Дзякуй вам. Дзякуй камандзе офісу, прадстаўнікам кабінета і каардынацыйнай рады, народным амбасадам, якія дапамагалі ў арганізацыі. Вялікі дзякуй перакладчыкам, Варшаўскаму універсітэту і Цэнтру даследавання ўсходняй Еўропы шаноўнаму Яну Малецкаму. Дзякуй. Дзякуй усім удзельнікам. Дзякуй нашым міжнародным гасцям, дыпламатам, урадам, якія падтрымліваюць Беларусь, ЗША і Еўразвязу, уладам Польшчы. Мы цэнім вашу салідарнасць і вялікі дзякуй за ўсе словы падтрымкі, якія мы учора пачулі з нагоды 5-й гадавіны нашых пратэстаў. І, канешне, дзякуй усім, хто учора выйшаў на вуліцы, нягледзячы на страх і запужванне у Варшаве і па ўсім свеце. Нагадаць свету пра Беларусь. Акцыі адбыліся амаль у 20 краінах свету. Дзякуй за вашу смеласць і вашу годнасць.